У савецкай Беларусі пра яе мала хто ведаў, ды і сёння Наталля Арсеньева не самы вядомы паэт. Прычына невядомасці ў негалоснай забароне яе паэзіі, нават самога імя. А як іначай, жонка рэпрэсаванага афіцэра, да яшчэ з войска польскага, сама пабывала ў высылцы, а потым увогуле з'ехала ў Штаты. Класічнае аблічча ворага народа. Ёй наканавана было зведаць нямала дарог ва ўсіх сэнсах. Так нарадзілася Наталля Арсеньева ў Баку ў 1903 годзе. Потым сям'я пераехала ў Вільню, з пачаткам Першай сусветнай эвакуіравалася ў Яраслаўль. Праз 5 гадоў зноў вяртаецца ў Вільню. Дарэчы, у Яраслаўлі тады ж знаходзіўся Максім Богданович, але сустрэчы не было. Куды там? Максіму 25, а Наталцы нейкіх 11 гадкоў. А вось на вяртанне ў Вільню трэба запыніць увагу. Якраз падчас гэтай дарогі нарадзілася беларуская паэтка Арсеньева, род якой ідзе, дарэчы, ад тых самых Арсеньевых, што далі свету Лермонтова. Сям'я нашых Арсеньевых ехала дадому чамусь не праз Мінск, а вакольным шляхам па Дзвінскім краі. У вёсачцы ля Даўгаўпілса яны спыніліся на начлег у беларускай сям'і. Як згадвае сама паэтка, яе паклалі спаць на печ. Раніцай Наталля прачнулася ад дзівоснай песні, якую напявала гаспадыня дома. Менавіта тут Арсеньева ўпершыню пачула вясковую беларускую гаворку, і гаворка гэтая ўразіла паэтычную дзяўчыну. Затаіўшы дыханне, слухала я песню. Дзе я? Што гэта за народ? Чаму іх песні так адрозніваюцца ад рускіх? Пазней, калі Арсеньеву запытвалі, як яна, руская, звярнулася да нашай мовы, паэтка казала: «Я ніколі не думала аб гэтым, але я заўсёды любіла Беларусь, яе людзей, яе мову і песню». Так выпадковая ўпіска змяніла светапогляд і лёс Наталлі Арсеньевай. Яна цвёрда вырашыла: іду ў беларускую гімназію, тую самую, якую адкрылі ў Вільні браты Луцкевічы і стварылі там жа свой знакаміты музей старажытнасцяў. У гэтай гімназіі вучыўся Максім Танк, тады яшчэ Жэня Скурко, які вельмі дапаможа апальнай Арсеньевай. У гімназіі юная Наталля пачала пісаць вершы. Антон Луцкевіч нават даў рэцэнзію на першы яе зборнік «Пад сінім небам». Кніга гэтая, дарэчы, трапіла ў спіс найбольш значных беларускіх кніг за апошнія 500 гадоў. Настаўнікам літаратуры ў пачынаючай паэткі быў не абы хто, а Максім Гарэцкі. Разумны, далікатны, шчодры на пахвалу і падтрымку. Нават назваў сваю вучаніцу спадкаемцам Максіма Богдановича. Але гэта, відаць, была не самая лепшая ідэя. У выніку Арсеньева закахалася ў настаўніка. Згадвала пасля ўжо сталай жанчынай, што паэтычную іскру Гарэцкі выбіў яе сілай свайго дзіўнага абаяння. Гэтае чыстае, цнатлівае каханне было для Наталлі паратункам, як і яе паэзія. Жыла сям'я Арсеньевых у вельмі цяжкіх умовах. Сестра Наталлі памерла ў дарозе з Яраслаўля дадому, маці была пастаянна хворая, бацька таксама паціху здаваў. Працы не было, так што на ўрокі да любага настаўніка Наталка хадзіла галодная. І вось ён, здаецца, шчаслівы білет. Выпускніца гімназіі, перспектыўная паэтка, выходзіць замуж за прыўкраснага афіцэра Франца па прозвішчы Кушаль. Яны з'язджаюць у заходнюю Польшу, што таксама нішто сабе. І вось жылі, і тут бац, 39 год. Красная армія ўсіх сільней, палякі ў палоне, Кушаль у лагеры. Не прайшло і года, калі бдзительныя органы ўзяліся за сям'ю Кушаля. Наталю разам з 2 дзецьмі высылаюць у Казахстан. Арыстакратка, вытанчаная жанчына, яна змушаная працаваць у калгасе. І вось тут прыдалося знаёмства з Танкам. Дзякуючы ягонаму хадайніцтву Арсеньевай дазволілі вярнуцца дадому. «Ура! Мінск!» магла б сказаць паэтка. Але справа ў тым, што тыя ж словы сказалі нямецкія акупанты ў 41-м. Арсеньева па традыцыі трапіла з агню ды ў полымя. Працавала ў беларускай газеце, за што пасля вайны яе абвінавацілі ў супрацоўніцтве з фашыстамі. Так у Саўку была свая атмасфера, і рэдкая кветка ў той атмасферы цвіла. Кончыліся сілы і ў Арсеньевай. З 49-го года яна жыве ў эміграцыі, на пачатку ў Германіі, пасля ў Злучаных Штатах, і ў Амерыцы застанецца да самай смерці. Увесь гэты час Арсеньева пісала патрыятычныя вершы, прымала гасцей з краіны, для любові да якой трэба ў розных краях пабываць. Каб зразумець паэтку, дастаткова аднаго яе прызнання таго часу. Я шчаслівая, што іду спаць і ведаю, мяне ніхто не арыштуе. Да апошняга Наталля Арсеньева ўражвала свайчыннікаў. Замест загнанай бабулькі, а дажыла яна да 93, светская дама з бляскам у вачах, элегантна апранутая, заўжды энергічная. Дадому яна так і не вярнулася.
А вось творы яе з канца 80-х загучалі паміж пустак балот беларускай зямлі. Якраз на хваля адраджэння яе верш «Малітва за Беларусь» стаў песняй «Магутны Божа». Хто ведае, быць можа і заіграе яшчэ замест «Слаўся народаў братырскі саюз» гэты ўрачысты гімн, напісаны мужнай Наталляй Арсеньевай.